Телебачення, телеканал «Беларусь-3» починає прямую трансляцію богослуження Великого 12-го свята Хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Мы знаходимся у Святодуховом кафедральном соборе города Минска, у галоўным православным храме нашей столицы. Узначальвае богослужение митрополит Минский и Заславский Вениамин, патрыяршы экзарх усяе Беларусі у сослужэнні клірыкаў кафедральнага собора. Яко святый си Боже наш, и Тебе славу посылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно. Господи, спаси, благочестивый Ав. Господи, спаси, благочестивый Ав. И услышанным. И во веки Меня зовут священник Кирилл Гордун. Я буду супроводжать трансляцию короткими комментариями, у яких буду тлумачить значение основных моментов богослужения, розповідати об их богословском сенсе и символичном значении. Богослужебные спевы виконує архієрейський хор кафедрального собора. Так само трансляція буде супроводжатися перекладом на мову жестов у виконанні диктора Валентины Федоровны Чудаковой. Тільки що завершився малий уваход. І хор виконує піснопіння «Єліце во Христа крестістися, во Христа облікостися». И посети виноград сей, и утверди, его же насади, десница Твоя. Гэтае песнапенне азначае, што тыя, што хрысціліся ў імя Хрыста, апрануліся ў Хрыста духоўна, у Яго праўду, святасць, рахманнасць, змірэнне, паслухмянасць, цярпенне, устрыманне. Словам, у Христову дасканаласць, у Христов вобраз, у новага чалавека, ачышчанага благадаццю Божай. Єліце во Христа крестистися, во Христа облікостися. Миру всем. И Духове Твоему, Премудрость. Прокимен четвертый, благословен векой во имя Господне, Бог Господь, явись нам. А зараз гучить прокимен, який услед за священнослужителем паўтарае хор. Слово «прокимен» літаральна перакладаецца на беларускую «як тое, што ляжыць наперадзе». Гэтае кароткае песнапенне папярэднічае новазапаветным біблейскім чытанням.
і складаецца з невялікіх стихоў, узятых з псалмоў, якія выконваюцца адмысловымі напевамі. Выкананне пракімна чаргуецца паміж чытальнікам і хорам, што сімвалізуе малітоўны дыялог царквы. Гэты момант набажэнства нагадвае нам пра адзінства вернікаў у праслаўленні Бога. Премудрость. Книгу послания святого апостола Павла Пасля пракімна, кароткага ўрыўку са старога запавету, протадыякан чытае ўрывак з новазапаветнай кнігі «Паслання апостола Паўла да Ціта». У гэтым біблейскім чытанні утрымліваюцца думкі вельмі важныя для разумення сэнсу свята-богаяўлення, а таксама сэнсу хрысціянскага духоўнага жыцця. Вось гэты тэкст. «Бо з'явілася благадаць Божая, спасительная для ўсіх людзей, якая навучае нас, каб мы, адмовіўшыся ад бязбожнасці і ад пажаднасці свету гэтага, жылі ў гэтым веку разважліва, праведна і набожна, чакаючы здзейснення блажэннай надзеі і яўлення славы великага Бога і Спасителя нашага Ісуса Христа, які аддаў сябе за нас, каб выкупіць нас з палону усякага беззаконня і ачысціць для сябе народ, які б належаў выключна яму і быў руплівы ў добрых справах. Калі ж яўлена была благадаць і чалавекалюбства Спасителя нашага Бога, то не за справы праведныя, якія мы здзейснілі, а па сваёй міласці Ён спас нас праз купель новага нараджэння і абнаўлення Духам Святым, якога выліў на нас шчодра праз Ісуса Христа, Спасителя нашага, каб апраўданыя Яго благадаццю мы, як спадзяёмся, сталі спадкаемцамі жыцця вечнага». Принесите Господеви, Сыны Божии, принесите Господеви, Сыны Овни. Як можна заўважыць, чытанне біблейскіх тэкстаў традыцыйна здзяйсняецца на царкоўна-славянскай мове. Праваслаўная царква ў многіх славянскіх краінах, у тым ліку і ў Беларусі, выкарыстоўвае гэтую мову ва ўсіх набажэнствах царкоўнага года. Благослови высокопреосвященнейший Владыко, благовестителя святого апостола и евангелиста Матфея. Глагол благовествующему силою многою во исполнении Евангелия возлюбленного Сына Своего, Господа нашего Иисуса Христа. Аминь. И мы спросим, услышим святого Евангелия. Толькі што мы чулі алілуары, урачысты спеў, які падкрэслівае значнасць моманту, нагадваючы, што зараз будзе чытацца Евангелле, жывая ісціна і святло для ўсіх вернікаў. Во время оно прииде Иисус от Галилеи на Иордан к Иоанну, креститесь от Него. Иоанн же возбраняша ему глаголя, аз требую тобою креститеся,
и ты ли градешь и ко мне? Отвечав же Иисус, рече к нему: остави ныне, такобо подобно есть нам, исполните всяку правду. Тогда остави его, и крестився Иисус, взыде абе от воды, и се отверзошася ему небеса, и видя Духа Божия, сходящая яко голубя, и градуща на него, и се глас с небесе глаголя: «Сей есть Сын мой возлюбленный, о нем же благоволих». Мир тебе, благовествующему. Только что был прочитаны урывок з Євангелля. Па існуючай богослужебнай традыцыі канкрэтныя месцы з Євангелля падбіраецца ў адпаведнасці з падзеямі царкоўнага календара ў гэты дзень. Прачытанне ўсяго Євангелля такім чынам размяркоўваецца на цэлы богослужебны год. Сёння гучыць евангельскае чытанне, якое распавядае нам пра тое, як адбылася вялікая падзея хрышчэння Гасподняга. Вось як гэты урывак з Євангелля паводле Матфея гучыць на беларускай мове. Тады прыходзіць Ісус з Галілеі на Іардан да Іоанна хрысціцца ад яго. Ян жа стрымліваў яго, кажучы: «Мне трэба ад цябе хрысціцца, а ты прыходзіш да мяне». Але Ісус сказаў у адказ яму: «Дапусці цяпер, бо так належыць нам здзейсніць усякую праўду». Тады Іоанн дапускае яго. І, ахрысціўшыся, Ісус выйшаў адразу з вады, і вось раскрыліся яму нябёсы, і ўбачыў Духа Божага, які сыходзіў як голуб і апускаўся на яго. І вось голас з нябёсаў прамовіў: «Гэта сын мой узлюблены, якога я упадабаў». По всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. У гэтай хвіліны ў храме гучыць сугубая, або па-беларуску патроеная ектемня. Гэта асаблівае маленне, у якім вернікі зноў заклікаюцца да узмоцненай глыбокай малітвы. Слова «сугубы» у царкоўнаславянскай мове азначае падвоены або узмоцнены, што падкрэслівае важнасць кожнага вымаўляемага прашэння. На кожнае з абвяшчэнняў дыякана хор адказвае трохразовым «Господі, памілуй». Таму па-беларуску ектемня называецца патроенай. Гэтае трохразовае паўтарэнне сімвалізуе узмацненне малітвы і нагадвае пра няспыннае спадзяванне на ласку Божую і неабходнасць пастаяннага звароту да Господа з верай і змірэннем. Патроеная ектемня нагадвае кожнаму з нас, што малітва з'яўляецца не проста часткай набажэнства, але і жывым дзеяннем, у якім удзельнічае ўся царква. Яна вучыць нас важнасці, засяроджанасці і стараннасці у зваротах да Бога, умацоўвае нас у веры и закликая до духовной собранности. И добродеющих во святем, и всечестном храме всем, труждающихся, поющих, и предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости. Господи, помилуй,
человеколюбец Бог, еси Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Зараз предстоятель богослужения, митрополит Вениамин, будет читать молитву об обновлении миру. Господи Божий сил, презри милости на смиренные рабы Твоя, и благоприятно сотвори молитву нашу о Церкви и о всех людях Твоих, верным чадом Твоим о единстве русские церкви ревнующим, поспешествуй, в духе братолюбия укрепи и от бед избави, запрети раздирающим ризу Твою и замыслы их не спровергни. Благодати Твоей власти придержащие, ко всякому благу настави и мудростью обогати. Воинов заповеди Твоих утверди, крепость духа им не спасли. Лишенные кровов дома введи, алчущие на питание, дугощие укрепи и исцели. Смятение и печали сущим, надежду благую и утешение подашь. На брани убиенным от раны болезни скончавшимся прощение грехов и блаженное упокоение даруй. Исполни нас, яже Тебя веры, надежды и любви. Востай паки вся страна Святой Руси, мира и единомыслие, якогда единими усты, единым сердцем, исповемся Тебе, единому Богу, Троице славимому, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Помолитесь о разглашении, Господи, Господи, помилуй. Если оглашенный помолимся, да Господь помилует их, огласили слово истины. Здійсняється єктіння за оглашених, гэта значить яшчэ не ахрышчаных, але тых, хто ўжо рыхтуецца да прыняцця гэтага таінства. Ектіння за оглашеных мае глыбокі духоўны сэнс, падкрэсліваючы клопат царквы аб усіх, хто знаходзіцца на шляху да Бога. У гэтых прашэннях моляцца аб прасвятленні розуму і сэрца святлом Євангелля, аб умацаванні ў веры і падрыхтоўцы да прыняцця святога хрышчэння. Прамаўляючы гэтую ектінню, царква сведчыць аб сваім місіянерскім пакліканні прыцягваць да спасення ўсіх, хто шукае ісціну. Гэты момант богослужэння нагадвае таксама усім вернікам пра важнасць малітвы за блізкіх і пра тое, што кожны хрысціянін нясе адказнасць за духоўную падтрымку тых, хто толькі пачынае свой шлях да Бога.
славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Падчас бажэственнай літургіі хор выконвае велічны спеў, вядомы як херувімская песня. Яна выконваецца ў адзін з найважнейшых момантаў літургіі, які называецца вялікім уваходам. Тэкст херувімскай песні быў складзены ў VI стагоддзі невядомым візантыйскім аўтарам, аднак яго змест заснаваны на натхнёных бачаннях старазапаветных прарокаў Ісаіі і Іезекііля. Гэтыя бачанні раскрываюць вобраз ангельскіх сіл, якія апяваюць славу Божую ля яго прастола. Херувімская песня з'яўляецца напамінам пра тое, як херувімы і ангелы на нябёсах няспынна служаць Богу, услаўляючы яго веліч і святасць. У гэты час зямная царква як бы злучаецца з царквой нябеснай, а багамольцы упадабляюцца ангельскім чынам, аддаючы славу жыватворчай Троіцы. Словы херувімскай песні, поўныя глыбокага духоўнага сэнсу, запрашаюць кожнага верніка пакінуць усе зямныя клопаты і скараваць сваё сэрца да Бога. Вось як гучыць гэты спеў у беларускім перакладзе. Мы, херувімаў тайна яўляючы, і жыватворчай Троіцы тры святую песню спяваючы, усякі цяпер адкладзем жыццёвы клопат, каб праславіць цара усіх, якога нябачна, урачыста узносят чыны ангельскія. Херувімская песня не толькі уводзіць нас у атмасферу нябеснай літургіі, але і нагадвае аб нашым прызначэнні як хрысціян быць засяроджанымі на Богу, вызваліцца ад марнага і імкнуцца да духоўнай вышыні. У гэты момант літургіі вернікі запрашаюцца да ўсведамлення таго, што яны стаяць перад тварам цара ўсіх, а сама літургія становіцца адлюстраваннем нябеснага служэння. Гэты гімн умацоўвае нашу веру, накіроўвае думкі да вечнага і даруе духоўную радасць ад датычнасці да ангельскага праслаўлення Бога. Асаблівае значэнне ў богаслужэнні праваслаўнай царквы мае каджэнне, якое здзяйсняецца святарамі падчас вячэрні, утрані, бажэственнай літургіі і іншых царкоўных службаў. Гэта богаслужэбнае дзеянне ажыццяўляецца з дапамогай кадзільніцы, невялікай пасудзінкі, у якой на распаленыя вуглі кладзецца ладан. Пры згаранні ладан вылучае духмяны фіміям, напаўняючы храм прыемным водарам. Каджэннем асвячаецца прастол, горнае месца, ахвярнік, святыя абразы ў алтары і на іканастасе, увесь храм, а таксама свяшчэннаслужыцелі, царкоўнаслужыцелі і багамольцы. Гэты чын мае глыбокі сімвалічны сэнс. Як пахучы дым ад фіміяму падымаецца ўверх, так і малітвы вернікаў узносяцца да Бога. Каджэнне нагадвае аб няспыннай малітве, да якой пакліканы ўсе хрысціяне, і пра тое, што калі нашы малітвы шчырыя і злучаныя з нашымі добрымі справамі, то яны становяцца прыемнымі Господу. Яно таксама сімвалізуе духоўнае ачышчэнне і асвячэнне ўсяго, што удзельнічае ў богаслужэнні. Гэты старажытны звычай дапамагае нам глыбей усвядоміць святасць таго, што адбываецца, і наладзіць свае сэрцы на малітоўныя зносіны з Богам.
здійсняється урочисте священнодіяння, яке називається Великим Уваходом. Великого Господина и Отца нашего Кирилла, святейшего Патриарха Московского и всея Руси, Свято-Троицы Сергия Лавры, Священного Архимандрита и Синод Белорусской Православной Церкви, да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Великий Уваход – гэта важны момант літургіі. Пресвященный митрополит, архиепископы, епископы, весь священнический монашеский чин, отца ключаря братью, прихожан, благотворители святого храма сего, здесь труждающийся, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Великий Уваход – гэта важны момант літургіі і мае глыбокі сімвалічны сэнс. Великий Уваход прадстаўляе урачысты уваход Месіі ў Іерусалім, а затым шэсце Господа Ісуса Хрыста на вольныя пакуты і смерць дзеля спасення грэшнага роду чалавечага. Падчас Великага Уваходу святары выносяць святыя дары, хлеб і віно, прызначаныя для асвячэння ў таінстве Еўхарыстыі. Дары пераносяцца з ахвярніка на прастол, дзе будзе здзейснена іх таямнічае пераўтварэнне ў цела і кроў Хрыстовы. На архіерэйскай службе гэты момант набывае асаблівую урачыстасць. Духавенства выходзіць на салію, узвышаную частку храма, перад уваходам у алтар, а кіруючы архіерэй узначальвае шэсце, уяўляючы сабой бачнае сведчанне апостальскай пераемнасці і адзінства царквы. Падчас Великага Уваходу здзяйсняецца малітоўнае памінанне кіруючага епіскапа, духавенства, усіх вернікаў дадзенага храма, а таксама усіх праваслаўных хрысціян. Гэтая традыцыя мае пачатак у галгофскіх падзеях, калі адзін з разбойнікаў, распяты побач са Хрыстом, у парыве раскаяння звярнуўся да Спасителя: «Памяні мяне, Господі, калі прыйдзеш у царства Тваё». Великий Уваход нагадвае кожнаму верніку пра ахвяру Збавіцеля, заклікаючы да удзячнасці, пакорлівасці і малітвы. Гэтае свяшчэннадзеянне вучыць нас пакідаць зямныя клопаты і скіроўваць свае сэрцы да Бога, з пакорай прымаючы Яго бясконцую любоў і ласку. Прамаўляецца прасительная ектиня. Названая яна так, таму што кожнае прашэнне ў ёй заканчваецца фразай «У Господа просім». У гэтай ектині гучаць прашэнні не толькі аб нашым духоўным жыцці, але і аб надзённых патрэбах, якімі, безумоўна, акружаны кожны чалавек.
кончины живота нашего, безболезненны, непостыдны, мирны, и доброго ответа на страшнем судище. Гэта кажа нам пра тое, што хрысціянін і ў духоўным, і ў штодзённым жыцці заўсёды імкнецца не толькі дзейнічаць сваімі сіламі, але і даваць месца для дзеяння Божай волі і Божай благадаці. Чалавек не толькі прыкладае свае намаганні, але і просіць Божага удзелу ў сваім жыцці, каб прамудры Гасподзь дапамог нам зразумець тое, чаго мы па сваёй чалавечай немачы, можа быць, і не заўважаем. Щедротами единородного Сына Твоего, снивши благословение сии со пресвятым и Мы набліжаемся да цэнтральнага моманту бажэственнай літургіі, асвячэння святых дароў. Перад гэтым найважнейшым свяшчэннадзеяннем увесь народ малітоўна прамаўляе сімвал веры. Сімвал веры уяўляе сабой кароткае і ёмістае выкладанне асноў праваслаўнага веравучэння. Ён складаецца з 12 частак, кожная з якіх выказвае пэўны дагмат нашай веры, раскрываючы яе асноўныя ісціны. Прежде всех век, света, света Бога истинно, от Бога истинно, рожденно, несотворенно, единосущно Отцу им же вся выше, нас ради человеке нашего, ради спасения шего с небес, и воплотившегося от Духа Свята и Марии Девы, и во человечася, распятого же за ны при Понтисем Пилате, и страдавша и погребенна, и воскресшего в третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судите живым и мертвым, Его же царствию не будет конца, и в Духа Святаго Господа животворящего и живот Отца исходящего, и же со Отцем и Сыном поклоняем и славим глаголом живот дороги, воедину святую соборную и апостольскую церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Станем добрее, Прамаўленне станем сімвала за веры здравия ў храме адбываецца ў духу агульнай любові, аднадумства і малітоўнага настрою. Гэтае сумеснае вызнанне веры падкрэслівае, што кожны вернік не толькі захоўвае ісціны праваслаўнай веры, але і ўдзельнічае ў жыцці царквы. Пачынаецца сэрцавіна бажэственнай літургіі, якая называецца еўхарыстычным канонам. Протадыякан абвяшчае: «Станем добра, станем са страхам, будзем уважлівымі, каб святое прынашэнне ў міры прыносіць». Гэты заклік падкрэслівае важнасць міру духоўнага. Справу Божую можна здзяйсняць толькі ў міры.
Менавіта таму, каб удзельнічаць у бажэственнай літургіі, хрысціянін павінен знаходзіцца ў міры са сваімі блізкімі або прымірыцца з тымі з іх, з кім знаходзіцца ў канфлікце. Благодарим Господа. Бажественную літургію таксама называюць грэчаскім словам «еўхарыстыя». Еўхарыстыя значыць «удзячнасць». Мы дзякуем Богу за ўсе падораныя нам міласці. Падчас бажественнай літургіі здзяйсняецца найвялікшае і найважнейшае хрысціянскае таінства – таінства еўхарыстыі. Прычашчэнне цела і крыві Христовых займае выключнае месца у жыцці кожнага верніка. Удзел у гэтым таінстве і наша стаўленне да яго служаць меркай правільнасці нашага духоўнага шляху і шчырасці імкнення да Бога. Перад сваімі крыжовымі пакутамі і смерцю Гасподзь Ісус Христос здзейсніў з вучнямі апошнюю трапезу, вядомую як Тайная вячэра. У Іерусаліме, у Сіёнскай святліцы, збаўца і апосталы святкавалі старазапаветную Пасху, успамін пра цудоўнае збаўленне яўрэйскага народа ад егіпецкага рабства. Пасля завяршэння старазапаветнай пасхальнай трапезы Христос устанавіў новазапаветнае таінства. Узяўшы хлеб, Гасподзь узнёс падзячную малітву Богу Айцу, пераламаў хлеб і даў яго вучням са словамі: «Гэта цела маё, якое за вас аддаецца, рабіце гэта на ўспамін пра мяне». Затым ён узяў чашу, благаславіў яе і падаў апосталам, кажучы: «Піце з яе ўсе, бо гэта кроў мая новага запавету, якая за многіх проліваецца дзеля адпушчэння грахоў». Вопиюще, взывающее и глаголюще. Так Гасподзь даў запаведь заўсёды здзяйсняць гэтае таінства. «Рабіце гэта на ўспамін пра мяне», – сказаў Христос. З тых часоў царква нязменна здзяйсняе таінства Еўхарыстыі за кожнай бажэственнай літургіяй, як наказаў Гасподзь. Гэтае таінства злучае нас са Христом, становячыся асновай духоўнага жыцця кожнага хрысціяніна і стрыжнем існавання ўсёй царквы. Паводле літургічнай традыцыі малітвы еўхарыстычнага канону прамаўляе прадстаяцель богаслужэння, сімвалізуючы адзінства ўсяго народа Божага вакол Хрыста. Еўхарыстыя – гэта найбольш поўнае і таямнічае злучэнне чалавека з Богам, магчымае тут, на зямлі. Праз прычасце святых дароў, сапраўдных цела і крыві Христовых, вернік сустракаецца са сваім Господам тварам да твару.
Гэта яднанне становіцца крыніцай жыцця і сілы для кожнага хрысціяніна, змяняючы яго да лепшага і напаўняючы благадаццю. Старажытныя хрысціяне віталі адзін аднаго словамі «Хрыстос пасярод нас». Гэтае вызнанне адлюстроўвае ісціну, што Гасподзь нябачна знаходзіцца з намі ва ўсіх аспектах жыцця царквы, але асабліва ў таінстве Еўхарыстыі. Менавіта таму Еўхарыстыя з'яўляецца сэрцам царквы, яго галоўнай каштоўнасцю і асновай усяго хрысціянскага быцця. Праз яе мы не толькі далучаемся да Бога, але і становімся часткай сусветнай царквы, якая распрасціраецца ад зямлі да нябёсаў. Ради святым своим учеником и апостолом рек, примите, ядите, сие есть тело мое, еже за выломимое во оставление грехов. Ради святым своим учеником и апостолом рек, пейте от нея все, сия есть кровь моя нового завета, яже за вы за многие изливаемая во оставление грехов. Твоя от Твоих Тебе приносящие о всех и со всем. Всего ради Владыка Пресвятый, и мы грешные, недостойные раби Твои, сподобившиеся служить и святому Твоему жертве, и ради прав наших, небо сотворил, что благодать есть, ради милости Твоей щедроты, я же зъявился и богат на нами, дерзающий приближаемся святому Твоему жертве, пригоши местобразно святое тело и кровь Христа, Тебе молимся, Тебе призываем смерти святых, благоволение Твоей благости прийти Духу Твоему Святому на ныне, на прилежащие дары все, благословите и Господи, же Пресвятой Твой Дух, великий час апостолом Твоим спасла, того благими прими от нас, на ныне и Господи, еже Пресвятой Твой Дух, великий час апостолом Твоим спасла,
изрядно, о Пресвятей, Пречисте, Преблагословенней, славне Владычице нашей Богородице и Преснодеве Марии. Сегодня здійсняється літургія святителя Василія Великого, архієпископа Кесарии Каппадокійського, видатного богослова, церковного діяча, автора церковних богослужебних текстів, християнського філософа IV стагоддя. Його аўтарства літургія здзяйсняецца вельмі рэдка, некалькі разоў на год, і адрозніваецца асаблівай урачыстасцю і веліччу, а таксама працягласцю малітваў еўхарыстычнага канону. У бліжэйшы момант богослужэння мы будзем чуць малітоўнае памінанне свяцейшага патрыярха і кіраўніка беларускага экзархату. У сваіх малітвах царква просіць у Господа здароўя, сілы і мудрасці для іх служэння, каб яны годна кіравалі паствай і здзяйснялі сваю высокую працу у славу Божую.
нашего Кирилла, святейшего патриарха Московского и всея Руси, Свято-Троицы Сергия Лавры, священного архимандрита и Синод Белорусской Православной Церкви, и же дары святым Твоим церквам, в мире целый, честный, здравый, долгоденствующий, правоправящее Слово Твое истины. Помяни, Господи, Господина нашего, высокопресвященнейшего Вениамина митрополита Минского и Заславского патриаршего, экзарху всей Белоруссии, свято-успенской Жировицкой обители священного архимандрита, и урадару святей Твоей церкви велицела, честно, здраво, долгоденствующая, правоправящее Слово Твое истины. Господина нашего, высокопреосвященнейшего Вениамина, митрополита Минского и Заславского, патриарша экзарха всей Белоруссии, свято-успенские Жировицкие обители священно-архимандрита, приносящего святые дары сия, Господи, Богу нашему. О великом Господине и Отце нашем Кирилле, святейшем Патриарсе Московским и всей Руси, о преосвященных митрополитах, архиепископах и епископах, и о всем священничестве и иночестем чине, о богохранимой стране нашей, властях, воинстве и народе ее, о мире всего мира, о благостоянии святых Божиих церквей, о спасении и помощи, с отчаянием и страхом Божиим труждающихся и служащих, о исцелении в немощах лежащих, о успении, о славе, блажении памяти и оставлении грехов всех прежде почивших православных, о спасении людей предстоящих и о их же кижда в помышлении имать, и о всех, и за всех. Молитва за іншых – гэта старажытны і неад'емны звычай хрысціян. Вернікі ўзносяць свае малітвы як за жывых, так і за памерлых, выяўляючы праз гэта глыбокую любоў і духоўны клопат. Молитва за близких з'являецца выражением выканання галоўнай запаведзі Божай. Узлюби Господа Бога Твайго усім сэрцам Тваім і бліжняга Твайго, як самога сябе. Калі мы молимся за наших близких, живых або померлых, мы показываем, что верим у силу Божьей благодати и единства церквы, якая злучае усіх вернікаў як на зямлі, так і на нябёсах. Гэтая малітва нагадвае нам пра тое, што любоў – гэта аснова хрысціянскага жыцця, і яна праяўляецца не толькі ў справах, але і ў шчырым малітоўным заступніцтве. Свято, мирно и безгрешно, у Господа просим.
бачым, што сёння духавенства і царкоўнаслужыцелі апрануты ў белае богаслужбовае адзенне. Белы колер, які аб'ядноўвае ў сабе ўсе колеры, з'яўляецца сімвалам боскага, нястворанага святла. Вось чаму ў белых аблачэннях здзяйсняюць набажэнствы не толькі на Ражджаство Хрыстова, але і на хрышчэнне Гасподняе, а таксама на многія іншыя святы, прысвечаныя Господу Ісусу Хрысту, такія як Узнясенне або Праабражэнне. У іх таксама пачынаецца светлае велікоднае утранне. Кончины живота нашего, безболезненный, непостыдный, мирный, и доброго ответа на страшнем судище Христове просим. Подай, Господи! Соединение веры и причастие Святого Духа и спросише сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предать им. Исподоби нас, Владыко, содерзновением неосужденно смейте призывать и Тебе, Небесного Бога Отца, и глаголать и... Отче наш, ниже еси на небесе, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должников наших. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Миру всем! Усе, хто моліцца ў храме, выконвалі зараз самую вядомую хрысціянскую малітву, якой сваіх вучняў навучыў сам Гасподзь Ісус Христос. Гэта унікальная малітва, бо ў ёй спалучаюцца і праслаўленне Бога, і падзяка, і пакаянне, і просьба аб дапамозе ў надзённых патрэбах. Со пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Тут же раскрываецца прынцып любой малітвы. Калі мы звяртаемся ў малітве да Бога, неабходна спачатку падзякаваць Яму за ўсё, што Ён нам дае, а затым папрасіць аб сваіх патрэбах. У храме закрыліся царскія вароты алтара і была апушчана катапітасма або завеса, азначаючы наступленне асаблівага таямнічага моманту літургіі. У гэты час у алтары здзяйсняецца прычашчэнне духавенства. Гэта дзеянне адбываецца з глыбокай павагай і глыбокім
і глибоким молитовним настроєм, адлюстровуючи святость того, що відбувається. Святий хліб, який став тілом Христовим, праз освячення на престолі, розділяється на 4 частки. Одна з них опускається у святую чашу. Другая частка призначається для причащення святаров, каб яны першими могли злучитися з Господом у гэтым великім таїнстві. Тыя 2 часткі, што засталіся, дробяцца на дробныя частинки, якія будуть використані для причащення мирян. Гэты момент набажэнства нагадвае, што Еўхарыстыя аб'ядноўвае ўсіх хрысціян у адным целе Христовым. Кожная частинка святого хлеба, як і кожная кропля святой крыві, змяшчае паўнату боскай благадаці. Прычасце з'яўляецца цэнтрам хрысціянскага жыцця. Яно дае сілы да духоўнага росту і жыцця па запаведзях Божых. Сына и Святаго Духа. Сегодня, дорогие братья и сестры, Зараз протодыякан Вадзім мы Заркоў светло совершаем будзе гаварыць проповедь, прысвечаную сённяшняму святу хрышчэння Гасподняга. который называется Богоявление. Сегодня мы вспоминаем крещение Господа нашего Иисуса Христа в водах Иорданских и явление Пресвятой Троицы. Господь явил себе миру в Троице единосущный и нераздельный, Отец гласом, воплотившийся Сын крещением, Дух Святой схождением на крещаемого. Человечество получило особое откровение Бога о самом себе. Об этом замечательно сказал святой апостол Павел, помогая нам понимать смысл воплощения Сына Божия, говоря, что во Христе явилась полнота божества телесно. Достаточно только взглянуть на звездное небо, чтобы ум буквально оцепенел от величия мироздания, от безграничности и непостижимости божественной премудрости. Людям всегда хотелось знать, кто есть Бог. И всегда хотелось обрести того, кто создал мир и человека. И поэтому вся история человечества – это история поиска Бога. В древности люди, желая представить Творца неба и земли, начинали фантазировать, создавая всевозможные изваяния. Иногда огромные и величественные, из золота и серебра или простых материалов. Им казалось, что нужно сделать нечто особенно прекрасное, чтобы хотя бы как-то отобразить их понимание Бога. В истории нашего спасения Бог всегда особым образом являлся людям. Он говорил с Адамом, Он был близок к первым людям. Он явился Аврааму в виде 3 странников. Он вступил в борьбу с Иаковом, показывая ему свою силу. Он говорил с Моисеем на горе Синай. Но все эти явления Бога в древности лишь отчасти помогли понять людям, кто есть Бог. И только в воплощенном Иисусе Христе Бог открывает всю полноту своей божественной природы. И теперь мы можем сказать, что мы знаем Бога. Только наше знание недостаточно и ограничено, чтобы понять безграничность могущества Божия.
Богу было угодно, чтобы через воплощение Его Сына человек мог воспринять Его не только умом и сердцем, но и приобщиться к Его божественной природе. По древней традиции, восходящей своими корнями еще к первым векам существования Церкви, в этот день во всех христианских храмах совершается освящение воды призыванием имени Пресвятой Троицы. И вода, не меняя своего природного естества, наполняется божественной силой, которая указывает на то, что Бог своей благодатью всегда пребывает со всеми нами. В день Богоявления, как на Рождество и на Пасху, с древних времен за божественной литургией совершается крещение новых членов Церкви Христовой. Сегодня мы слышали удивительные слова. «Елицы во Христа крестистися, во Христа облекостися». Это не только просьба к Богу, чтобы каждому крещаемому была дарована сила облечься во Христа, но и напоминание каждому из нас о таинстве собственного крещения. Ведь облечение во Христа не происходит мгновенно. Как только человек вышел из крещенской купели, это дело всей жизни каждого христианина. Оно всегда сопровождается борьбой, преодолением искушений, соблазнов, всего того, что отрывает нас от Бога. Оно требует от нас живой и действенной веры. Пусть сегодняшний праздник, дорогие братья и сестры, обновит в нас силы сохранять верность нашему Спасителю, которого мы приняли в таинстве Святого Крещения. Откроет наши сердца для благодатной жизни, которая дарует нам полноту бытия и вечное блаженство в Господе нашем Иисусе Христе. Аминь. С праздником! Только что мы выслухали проповедь, якая дозволила нам глибей зрозуміти сенс сьогоднішнього свята. Мы бачим яшчэ закрытыя царскія вароты і апушчаную завесу, якія не толькі сімвалізуюць засяроджанасць, але і заклікаюць усіх людзей, якія знаходзяцца ў храме, да унутранай малітвы і пакаяння, да падрыхтоўкі свайго сэрца, да сустрэчы са Христом у таінстве прычасця. Гэты святы момант заклікае кожнага верніка усвядоміць веліч Божай любові і ласкі, яўленай праз святую Еўхарыстыю. Сам бессмертный царю прими, и мое грешного покаяние, и преклони ухо Твое мне, и услыши глаголу моя. А зараз мы чуем, як чытальнік прамаўляе малітвы падрыхтоўкі да святога прычасця. Рэгулярны удзел хрысціяніна ў таінстве прычасця з'яўляецца важнай умовай яго правільнага духоўнага жыцця. Па традыцыі вернік, жадаючы прычасціцца, папярэдне прыступае да таінства споведзі, падчас якога спавядае свае грахі і атрымлівае прабачэнне ад Господа. Як вучыць святая царква, хрысціянін, прымаючы святое прычасце, таямніча злучаецца са Христом. Непараўнальна значэнне таінства Еўхарыстыі, разуменне якога пераўзыходзіць наш розум. Яно запальвае нас Христову любоў, узносіць да Бога сэрца, зараджае ў ім дабрадзейнасць, стрымлівае напад на нас цёмнай сілы, даруе сілы супраць спакусаў, ажыўляе душу і цела,
ацаляе іх, дае ім сілу, узгадоўвае цноту, аднаўляе ў нас тую чысціню душы, якая была у першароднага Адама да грэхападзення. Имею Тебе во мне живущее и пребывающее со Отцем и Святым Твоим Духом. Ей, Господи Иисусе Христе, Боже мой, и да не в суд мне будет причастие пречистых животворящих тайн Твоих, ниже да немощен буду душею же и телом, вот еже недостойнее тем причащайтеся, но дашь мне даже до конечного моего издыхания, не осужденно воспринимать и часть святым Твоих, в Духа Святаго общением на пути живота вечного, и во благоприятии над бедно-страшным судище Твоим, якуда я со всеми избранными Твоими общник буду нетленных Твоих благ, я же уготовил и любящим Тебя, Господи, в них же припрославленный си во веки. Аминь. Господи Боже мой, вем, яко несмь достоин, ниже доволен, да под кров не идешь и храма души моей я, за ниже весь постыпался есть, и не имаши во мне место достойное, еже главу подклоните, но яко же с высоты нас ради смирил еси себе, смирись и ныне смирению моему. И яко же восприял еси вертепе, в яслях бессловесных возлещи, сице восприми в яслах бессловесной моей души, и воскверненное мое тело в нити, и яко же не удостоил еси в нити свечеряти согрешники в дому Симона прокаженного, так и изволи в нити в дом смиренной моей души, прокаженные и грешные. Мы назираем трансляцию богослужения, якое адбываецца ў Святадухавым кафедральным саборы горада Мінска. Храме з дзіўна багатай гісторыяй, якая сягае сваімі каранямі ў далёкія стагоддзі. Месца, дзе цяпер узвышаецца кафедральны сабор, першапачаткова належала праваслаўнаму мужчынскаму манастыру, заснаванаму ў памяць святых бессрэбранікаў Касмы і Даміяна. Першыя згадкі пра гэты манастыр адносяцца да пачатку 15 стагоддзя, што падкрэслівае старажытнасць і значнасць гэтай зямлі для праваслаўнай царквы. Пасля пажару ў 1633 годзе на тэрыторыі былога Касма-Даміянаўскага манастыра пачалося будаўніцтва новага храма. З 1633 па 1642 гады, калі тэрыторыя знаходзілася ў валоданні каталіцкай царквы, тут быў узведзены храм для каталіцкага жаночага манастыра ордена бернардзінак. А крыху пазней, у 1652 годзе, завершана будаўніцтва каменнага кляштарнага комплексу. Гэты архітэктурны ансамбль стаў асновай для будучага праваслаўнага храма. У 1835 годзе Мінск зноў пацярпеў ад моцнага пажару, які закрануў і храм бернардзінак. Зараз выслухаем малітву перад прычасцем, а потым працягнем пра гісторыю сабора. Воистину Христос, Сын Бога живаго, пришедами грешное спасти от ниже первый есть мас. Еще веру, сей самое пречистое тело Твое, сей самая честная кровь Твоя. Молюсь, оба Тебе, помилуй, прости мне прегрешением вольно-невольно. Я же словом, я же делом, я же ведением и неведением, исподоби меня осужденно причаститесь, пречистых Твоей таинства, стали грехов и жизнь вечную. Аминь. Вечере Твоей тайны дни, Сыне Божий, причастниками прими, небо врагом Твоим тайну повем, не лобзание Ти дам, яко Иуда, но к разбойник и исповеду Тебя. Помяни меня, Господи, во царстве Твоем, да не в суд или в осуждение будь мне причащение святых Твоих тайн, Господи, но исцеление души и тела. Аминь. Мы бачым, як адчыніліся царскія вароты, святары вынеслі чашы з целам і крывёю Христовымі для прычашчэння вернікаў. Святар прамовіў малітву перад прычасцем, а багамольцы ў знак пакаяння, склаўшы крыжападобна рукі на грудзях, поўныя глыбокай пашаны падыходзяць да святой чашы. Крыжападобна складзеныя на грудзях рукі маюць таксама практычнае значэнне. У дадзеным выпадку гэтая поза замяняе крыжовае знаменне, якое непасрэдна перад або пасля прыняцця прычасця рабіць не варта, каб незнарок не зачапіць чашу або лыжачку,
якую трымае свяшчэннік, і не перакуліць святыя дары. Кожны хрысціянін, жадаючы прычасціцца святых цела і крыві Христовых, абавязкова выконвае папярэднюю падрыхтоўку, якая заключаецца ў здзяйсненні асаблівых малітваў перад прычасцем, пост і наведванне богаслужэнняў. Калі чалавек знаходзіцца з кімсьці ў сварцы, але жадае прычасціцца, то яму абавязкова варта прымірыцца са сваімі блізкімі. Вернемся зноў да гісторыі сабора кафедральнага, пра якую мы гаварылі. У 1835 годзе Мінск зноў пацярпеў ад моцнага пажару, які закрануў і храм бернардзінак. Аднавіць яго ў ранейшым выглядзе аказалася немагчымым. У 1852 годзе на фоне скарачэння колькасці манахінь манастыр быў зачынены, а будынак храма заставаўся пустуючым аж да 1860 года. Менавіта тады храм быў вернуты праваслаўнай царкве. Пасля праведзенага рамонту ён быў асвячаны ў гонар святых роўнаапостальных Мефодія і Кірыла і стаў месцам правядзення богаслужэння для студэнтаў духоўнай семінарыі, перанесеныя са Слуцка ў Мінск. У Мінску, дарэчы, яна знаходзілася ў будынках сённяшняга сувораўскага вучылішча. У 1870 годзе тут быў адкрыты мужчынскі манастыр, і галоўны прастол храма быў асвячаны ў гонар сашэсця Святога Духа. Аднак далейшая гісторыя храма была азмрочана трагічнымі падзеямі. У 1918 годзе, пасля прыходу да ўлады бальшавікоў, манастыр быў зачынены, а богаслужэнні ў храме спыніліся. У гады Вялікай Айчыннай вайны ў 1942 годзе Святадухаў храм зноў адчыніў свае дзверы для вернікаў. З гэтага часу набажэнствы тут не спыняліся, нягледзячы на складаныя гістарычныя абставіны. У 1961 годзе Святадухаў храм атрымаў статус кафедральнага сабора Мінскай епархіі, стаўшы не толькі духоўным цэнтрам рэгіёна, але і важным сімвалам захавання праваслаўнай веры. Сёння Святадухаў кафедральны сабор – гэта не толькі месца малітвы і богаслужэнняў, але і жывое сведчанне шматвяковай гісторыі праваслаўя на беларускай зямлі, яго стойкасці перад тварам выпрабаванняў і велічы духоўных традыцый. У Святадухавым кафедральным саборы горада Мінска знаходзіцца шанаваны цудатворны мінскі абраз Божай Маці. Будучы цудоўным чынам знойдзенай у 1500 годзе, на водах Свіслачы гэтая мінская святыня з тых часоў неадлучна знаходзіцца ў нашым горадзе. Прыхаджане заўсёды ставіліся з вялікай павагай да мінскай іконы, здолелі зберагчы яе нават падчас савецкіх ганенняў і Вялікай Айчыннай вайны. У 1945 годзе абраз Божай Маці быў перанесены ў Святадухаў кафедральны сабор, дзе і знаходзіцца па гэты дзень. Штодня сотні вернікаў, як прыхаджан храма, так і гасцей прыхода, звяртаюцца да гэтай цудатворнай святыні не толькі з малітвай аб сваіх смутках і патрэбах, але і са словамі падзякі за падораныя ад Бога міласці. Таксама ў кафедральным саборы штодня даступныя для пакланення мошчы святой праведнай Сафіі, княгіні Слуцкай, і частинка мошчаў роўнаапостальнай Марыі Магдаліны. Падчас штотыднёвых набажэнстваў з алтара выносяцца частинкі мошчаў свяціцеля Мікалая Цудатворца і святой велікамучаніцы Варвары.
свята хрещення Господняга адносіцца да вялікіх 12 святаў. У нашай традыцыі іх прынята называць 12-тымі. 12 свята – гэта 12 найважнейшых пасля Вялікадня штогадовых царкоўных урачыстасцяў, звязаных з евангельскай гісторыяй і гісторыяй царквы. Азначэнне 12 паходзіць ад царкоўнаславянскага слова «дванадзесяць», што значыць 12. Па змесце 12 святы падзяляюцца на гасподскія і багародзічныя. Гасподскія святы установлены царквой у славу Господа Ісуса Христа і адлюстроўваюць найважнейшыя падзеі з яго зямнога жыцця. У сваю чаргу багародзічныя святы прысвечаны праслаўленню Божай Маці і адлюстроўваюць падзеі зямнога жыцця Найсвяцейшай Дзевы Марыі. Такім чынам, хрышчэнне Гасподняе у адпаведнасці са старажытнай літургічнай традыцыяй адносіцца да ліку 12 святаў. Свята Богаяўлення або хрышчэння Гасподняга займае асаблівае становішча сярод 12 вялікіх святаў царквы. Нагадвае яно нам і аб нашым духоўным нараджэнні у дзень, калі свяшчэннік трохразова апускаў нас у ваду ў таінстве нашага хрышчэння. Нагадвае яно і пра абяцанні вернасці Богу, якія мы далі ў святой купелі, або іх далі нашы хрышчоныя бацькі. Для хрысціяніна, кажа отец царквы першых стагоддзяў свяцитель Кірыл Іерусалімскі, воды хрышчэння з'яўляюцца і труной, і маці. Труной для ранейшага грахоўнага жыцця без Хрыста і маці для новага жыцця ў Хрысце і ў Яго царстве. Хрышчэнне дзверы з царства цемры ў царства святла. На святочнай літургіі у святахрышчэння Гасподняга мы чуем дзіўныя словы «Усе вы, хто у Хрыста ахрысціліся, у Хрыста апрануліся». Зараз свяшчэннік чытае за амбонную малітву, пасля якой будзе здзяйсняцца чын вялікага асвячэння вады. Остави нас, уповающих на Тя, мир мирови Твоему даруй, церковь Твоим, священникам воинству и всем людям Твоим, яко всякое даяние благо и всегда совершен свыше есть, исходя от Тебе, Отца светов, и Тебе славу и благодарение и поклонение воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Выраз біблейскі. Усе вы, што ў Хрыста ахрысціліся, у Хрыста апрануліся, значыць, што усе адзетыя ў рызу Христовай праведнасці упадабляюцца Яму, становяцца удзельнікамі Яго святасці. Сіла хрышчэння заключаецца ў тым, што ахрышчаны атрымлівае здольнасць і сілу любіць Бога і сваіх блізкіх. Гэтая хрысціянская любоў цягне хрысціяніна да праведнага жыцця і дапамагае яму пераадолець прыхільнасць да міру і яго грахоўных спакусаў. Зараз мы бачым, як прадстаяцель богаслужэння, мітрапаліт Мінскі Заслаўскі Веніямін выносіць крыж з алтара. Гэты крыж з малітвай будзе апускацца ў ваду. Асвячаючы яе.
Падобна святу Рождества Христова, дню хрещення Господняга папярэднічае сачэўнік, або у народзе яшчэ гэты дзень называўся куцця. У гэты дзень веруючыя людзі рыхтуюць сябе да сустрэчы вялікага свята строгім пастом і малітвай. Хрышчэнскі сачэўнік таксама называецца навячэр'ем богаяўлення. Службы навячэр'я і самога свята амаль ідэнтычныя службе навячэр'я і свята нараджэння Христова. Слова «навячэр'я» азначае «напярэдадні» царкоўнай урачыстасці, а другая назва «сачэўнік» звязана з традыцыяй у гэты дзень варыць пшанічны адвар з мёдам і рызынкамі. Сочыва – гэта значыць куццю. Хрышчэнская куцця – найстаражытнейшы аднадзённы пост, і ўзнік ён прыкладна ў 3 стагоддзі адначасова са з'яўленнем свята богаяўлення. Зараз мы назіраем чын асвячэння вады, у пачатку якога протадыякан чытае парэміі. Парэмія – гэта фрагменты са свяшчэннага пісання Старога Запавету. И слава Ливанова дана бысь ей, и честь Кормилова, и люди мои узрят славу Господню и высоту Божию. Укрепистеся руки ослабленные, и колено расслабленное утешитесь, и рците малодушным. У гэтых біблейскіх урыўках утрымліваюцца правобразы, явленыя ў Старым Запавеце новазапаветных ужо таінстваў. На ўспамін пра падзею хрышчэння Господа Ісуса Хрыста на рацэ Іардан царква штогод здзяйсняе чын вялікага асвячэння вады, які бывае ў хрышчэнскі сачэўнік, а таксама ў сам дзень свята. Водаасвячэнне называецца вялікім з-за асаблівай урачыстасці малітвы, прасякнутай успамінам евангельскай падзеі, якая стала не толькі першаўзорам абмывання першароднага граху ў таінстве хрышчэння, але і сапраўдным асвячэннем самой прыроды вады праз апусканне ў яе Бога ў плоці. Вада гэтая называецца агіясмай, ці проста хрышчэнскай вадой. Водаасвячэнне адбываецца 2 разы. І ў хрышчэнскі сачэўнік, і непасрэдна ў свята богаяўлення. Асвячэнне ў абодва дні праходзіць аднолькавым чынам, таму вада, асвячаная ў гэтыя дні, з'яўляецца цалкам аднолькавай. Веруючыя людзі ўжываюць хрышчэнскую святую ваду з глыбокай пашанай і ўспамінам пра падзею гэтага вялікага свята, а таксама з руплівай малітвай. Бо ў нашым духоўным жыцці у падмацаванне нам Гасподь даруе святыні, да якіх мы можам з глыбокай павагай дакрануцца і ўмацавацца ў подзвігу пабожнасці. Адной з такіх святынь і з'яўляецца хрышчэнская вада. На жаль, некаторыя людзі, якія не разумеюць сутнасць свята богаяўлення, прыпісваюць хрышчэнскай вадзе нейкія магічныя ўласцівасці і ўжываюць яе няправільна. Не вада сама па сабе даруе нам дапамогу, а міласць Божая, якая сыходзіць у момант чыну вялікага асвячэння вады. І калі мы са шчырай верай і руплівай малітвай звяртаемся да Бога, то Ён даруе нам сваю дапамогу, у тым ліку і праз святую ваду. Когда же аще приближится вам, да оставить нечестивые пути своя, и муж беззаконный советы своя, и обратитесь ко Господу Богу вашему, и помилований будете, яко помногу оставит грехи ваши. У старажытнай царкве свята Рождества Христова і хрышчэння Гасподняга былі адзіным святам. Гэта падзея насіла назву богаяўлення. З часам адзінае свята было падзелена на 2 самастойных.
а 12 дзён паміж імі сталі днямі асаблівай радасці аб з'яўленні ў свеце Збавіцеля. Дні царкоўнага года ад свята Рождества Христова да хрышчэнскага сачэўніка называюцца святкамі, або каляднымі святкамі, або проста калядамі. У гэтыя дні веруючыя людзі наведваюць адзін аднаго, каб падзяліцца радасцю аб народжаным Спасителі свету. У калядныя дні богаслужэнні ў храме носяць асабліва урачысты характар, нагадваючы аб Христовым нараджэнні. На вячэр'е хрышчэння Гасподняга, або іншымі словамі хрышчэнскі сачэўнік, завяршае калядныя урачыстасці, але радасць аб народжаным Збавіцелі вернікі захоўваюць у сваіх сэрцах ва ўсе дні года. И вся древеса сельная восплещут ветви, и вместо драчья взыдет кипарис, и вместо же крапивы взыдет мерсина, и будет Господь во имя и в знамение вечное, и не оскудеет. Премудрость. Пророчество Исаино чтение. Вон мемом. Так углаголит Господь: почерпите воду с весельем от источник спасения, и речеши в день он, исповедайтесь Господеве и призовите имя Его, возвестите во языцах славу Его. Свята хрышчэння Гасподняга прысвечана евангельскай падзеі, калі пророк Іоанн Прадцеча хрысціў Господа Ісуса Хрыста у рацэ Іардан. Хрышчэнне Спасителя ў Іардане знаходзіцца ў цеснай сувязі з яго богачалавечай справай спасення людзей. Яно стала прадвесцем і асновай адраджэння кожнага хрысціяніна вадою і духам у таінстве хрышчэння. Премудрость. Смерти. И духове Твоему. Какими глаз третий, Господь просвещение мое и Спаситель мой, кого убоюсь. Господь, защитите живота моего, от кого страшусь. Зараз ми чуємо, як протидиякон попеременно з хором виконують прокімен, Господь, просвещение мое и які Спаситель попередничає мой. читанню послання апостола Павла. Премудрость. Коринфянам послание святого апостола Павла чтение. Вон мем. Братья, не хочу вас не видите, яко отцы наша, все Вось под текст облаком послання крыша, и все сквозь море апостола придуша, Павла до Коринфян. и все в Моисея Докладній уривок з його крестящихся присвячений в облаце и в сьогоднішньому море, святу. и все дожди мрачно, духовная душа, и все Гэты уривок дожди читається его, зараз при духовная великім пища. освяченні води. И Якова, Не хочу, от браты, духовного каб вы засталіся ў няведанні, што айцы нашы ўсе былі пад воблакам, і ўсе прайшлі праз мора, і ўсе хрысціліся ў Маісея ў воблаку і ў моры, і ўсе ели тую самую духовную ежу, і ўсе пілі тое самае духовнае пітво, бо пілі з духовнай скалы, якая суправаджала іх, а скалою быў Христос. У гэтым урыўку апостол Павел узгадвае пра пераход яўрэяў праз Чырвонае мора пад правадырствам пророка Маісея.
Іўдеі пераходзілі праз гэтае мора, ратуючыся ад фараона, ад егіпецкага палону і рабства. Воды Чырвонага мора выратавалі іўдеяў ад фараона. Воды хрышчэння ратуюць нас ад палона грахоўнага. И крестися от Иоанна во Иордане, и обе восходя от воды, видя разводящиеся небеса, и дух, яко голубь, сходящ нань, и глас бысть с небесе, Ты си Сын мой возлюбленный, о нем же благоволив. Миром Господу помолимся. Митрополит Вениамин толькі што прачытаў урывак з Евангелия паводле Марка. Мире и спасении душ наших, Господу помолимся. Вось гэты урывак у перакладзе на беларускую мову. І было ў тыя дні, прыйшоў Ісус з Назарэта Галілейскага і хрысціўся ад Іоанна ў Іордане. І калі выходзіў з вады, убачыў адразу Іоанн, што раскрываюцца нябёсы, і дух, як голуб, сыходзіць на яго. І голас быў з нябёсаў: «Ты сын мой узлюблены, якога я упадабаў». Патриархе Кирилле и о экзархе его господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Вениамине, и о всем причте и люди Господу помолимся. О богохранимой стране нашей, властях воинстве народе ее, Господу помолимся. О граде всем, всяком граде, стране, и верою живущих в них, Господу помолимся. Пасля чытання свяшчэннага пісання дыякан прамаўляе вялікую ектінню з асаблівымі прашэннямі. У іх утрымліваецца маленне аб асвячэнні вады сілою і дзеяннем Святой Троіцы, аб пасланні на ваду благаславення Іордана і дараванні ёй благодаті для ацалення душевных і цялесных немачаў. О, еже освятитеся водам всем силою действием и наитием Святого Духа, Господу помолимся. О, еже снисходите на воды сия, очистительному присущные Троице действу, Господу помолимся. О, еже дароватися им благодати, избавление, благословение Иорданову, силою и действом и наитием Святого Духа, Господу помолимся. О, еже сокрушитеся сатане под ногами нашими вскоре и разоритеся всякому совету лукавому, движимому наны, Господу помолимся. Якуда Господь Бог измет нас от всякого навета и искушения сопротивника и достойный соделает обещанных благ, Господу помолимся. О, еже просветитеся нам просвещением разума и благочестия, наитием Святого Духа, Господу помолимся. О, еже не спаслате Господу Богу благословение Иорданова Падчас и ектіні, освятите якая воды прамаўляецца сия, проти дыяканам, Господу помолимся. прадстаяцель чытае таемна
молитву об очищении и освящении самого Коли же себе, быть и водей сей освящение дару, грехов избавлению, во а после исцеление души и завершения тела, и ектении на всякую пользу изрядную, Господу предстоятель, помолимся. у гэтым выпадку гэта будзе митрополит Вениамин, будзе гучно читать Коли же быть и водей сей, молитву на приводящей в освящение жизнь вечную, воды. Господу помолимся. Оеже явитеся сей, отгнанию всякого навета видимых и невидимых враг, Господу помолимся. О черплющих и емлющих во освящение домов, Господу помолимся. Оеже быть и сеево очищение души телес, всем верую черплющим же и причащающимся от нея, Господу помолимся. Про благодатную святость Оеже хрещенской сподобитеся богоявленской нам, воды исполнитеся яшчэ освящение у вод IV всех стагоддзі причащением, сведчыў невидимым явлением святитель Святого Иоанн Духа, Златоуст, Господу архиепископ помолимся. Константинопольский. У 37-й гутарцы на хрещение ён казаў: «Христос охрестился и осветил истность вод, и тому у свято хрещения усе, узявши воду ополночи, приносят ее додому и заховывают на увесь год. И так вода по природе своей не псуется от протягу часу, а узятая цяпер целый год, а часто 2 и 3 годы застаецца свежей и не сапсаванай. И после такого часу не соступая в воде, только что узятой с крыницы. И весь живот наш Христу Богу предадим. Велися, Господи, и чудно дела Твоя, и не едино же слово довольно будет к пению чудес Твоих. Зараз мы чуем, як предстоятель Белорусской церкви, митрополит Вениамин, читає особливую урочистую молитву на освящение и чудно воды. дела Твоя, и не едино же слово довольно будет к пению чудес Твоих. Ты бы хотением от несущих выше быть и приведи всяческое. Твоей державой содержишь и тварь, и Твоим промыслом строишь и мир. Ты о 4 стихий тварь сочинивый, 4 времени круг лета венчал еси. Тебе трепещут умные все силы, Тебе поет солнце, Тебе славит луна, Тебе присутствуют звезды. Тебе слушает свет, Тебе трепещут бездны, Тебе работают источницы. Ты простерлась и небо, как кожу, Ты утвердилась и землю на водах, Ты оградилась и море песком, Ты к дыханием воздух излиял еси. Ангельские силы Тебе служат, архангельские лица Тебе кланяются. Начите херувимы, шестокрылатые серафимы, окрест стоящие, облетающие, страхом неприступные славы Твоя покрываются. Ты бобосы неописанный, безначальный же и несглаголанный, пришелась и на землю зрак раба приим, подобие человечестем быв, небо терпелось и владыка милосердия ради милости Твоя, зрите от дьявола мучимо рода человеча. Но пришелась и спаслась и нас, исповедуем благодать, проповедуем милость, не таим благодеяние. Естество нашего рода освободилось и девственно освятилось и утробу Рождеством Твоим. Вся тварь воспевает Тя явшегося. Ты, бойся, Бог наш, на земле явился, си с человеки пожил иси. Ты иорданские струи осветил иси, с
снебесения спаславы святаго Твоего Духа, и главы там огнездящийся сокрушилась и смеев. Сам, убо человеколюбче царю, приди, и ныне на этим свята Твоего Духа, и освети воду сию. Сам, убо человеколюбче царю, приди, и ныне на этим свята Твоего Духа, и освети воду сию. Сам, убо человеколюбче царю, приди, и ныне на этим святаго Твоего Духа, освети воду сию. И дашь ей благодать избавления, благословение Орданова, сотвори ее нетление. Ми зараз бачили, як митрополит Веніамін у середині молитви благословляв воду тройче. Подобним чином яна благословляється і, до речі, у таїнстві хрещення, але тоді священник опускає руку у воду. Зараз гэтага не адбываецца. У канцы молитвы предстоятель благословляе і асвячае воду, опускаючы у яе крыж. Гэты момент наступіць праз некалькі імгненняў. Моисеем род еврейский. Ты, бойся Бог наш, разразивый камень в пустыне, потекоша воды, и потоцы наводнишася, и жаждущие люди Твои насытивы. Ты си Бог наш, и же водой и огнем применивы Ильею Израиля от прелести Валовы. Сам и ныне, Владыка, свети воду сию Духом Твоим святым. Сам и ныне, Владыка, свети воду сию Духом Твоим святым. Сам и ныне, Владыка, освети воду сию Духом Твоим святым. Даже всем прикасающимся ей, причащающимся и мажущимся ею, освящение, здравие, очищение и благословение. Спаси, Господи, помилуй великого Господина, отца нашего Кирилла, святейшего патриарха Московского и всея Руси, и Синод Белорусские православные церкви, пресвященные митрополиты, архиепископы, епископы православные, весь священнический монашеский чин и вся православные христианы. И сохрани их под кровом Твоим в мире, покорим всякого врага и супостата, даруем всяеше ко спасению прошения и жизнь вечную. Да и стихиями, и человеки, и ангелы, видимыми и невидимыми, славится Твое пресвятое имя, с Отцем и Святым Духом, ныне и присно, и во веки веков. Миру всем! Главы ваши, Господи, преклоните. Преклони, Господи, ухо Твое, и услышаны, и же в Иордане креститесь, и изволили, осветивы воды, и благослови всех нас, и же преклонением своего на знаменующих работное воображение, и сподоби нас исполнитесь освящение Твоего, воды сия причащением, и да будет нам, Господи, Освячэнне вады адбываецца так. Прадстаятель бярэ крыж і троечы апускае яго ў ваду. Пры гэтым свяшчэнства разам з хорам, разам з народам Божым троечы спяваюць трапар свята. Крещающийся Тебе, Господи, Троическое вися поклонение роди.
пред Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, иду, видя голубине, и средства ваше славите утверждение, явлеся Христе Боже, и мир просвещет слава Тебе. Ой, Трапар – гэта невялікае песнапенне, у якім коротка перадаецца сэнс святкуемай урачыстасці. Сёння трапар свята раскрывае глыбокі сэнс хрышчэння Христова на рацэ Іардан. Вось як гэтае святочнае песнапенне гучыць на беларускай мове. Господі, калі ты хрысціўся ў Іардане, адкрылася пакланенне Троіцы, бо голас Айца сведчыў пра Цябе, называючы Цябе улюбёным сынам, і дух у выглядзе голуба пацвярджаў ісціннасць яго слова. Хрысце Божа, ты з'явіўся і свет прасвятліў. Слава Табе! Крещающийся Тебе, Господи! Гэтае песнапенне кажа нам пра тое, што падчас хрышчэння Гасподняга Бог явіў нам сваю троечнасць. Праваслаўнае вучэнне абвяшчае, што Бог адзіны па прыродзе, але траісты ў асобах – Айцец, Сын і Святы Дух. Уцелеснены Бог, Сын, увайшоў у воды Іардана. Каб прыняць хрышчэнне ад Іоанна, Бог Айцец сведчыў з нябёсаў, а Бог Дух Святы сышоў на Ісуса у выглядзе голуба. Падзея хрышчэння Гасподняга адбылася на рацэ Іардан больш за 2000 гадоў таму. У той час там прапаведаваў і хрысціў вялікі прарок Божы Іоанн, сын праведных Захарыя і Елізаветы. Многія іўдеі ішлі да яго хрысціцца, паколькі яны хацелі ачысціцца ад грахоў. Але Іоанн Прадцеча не хрысціў усіх адразу. Ён нагадваў, што перад ачышчэннем іарданскімі водамі трэба вызнаць, паспавядаць свае грахі. Але вось на Іардан прыйшоў Хрыстос. Іоанн Прадцеча убачыў яго і сказаў сваім вучням: «Вось агнец Божы, што бярэ на сябе грахі свету». Гэта значыць, вось Спаситель, якога мы так чакалі. Менавіта таму прарок Іоанн атрымаў прозвішча Прадцеча, што значыць папярэднік, прадвеснік, бо менавіта ён указаў на месіянскае служэнне Ісуса Хрыста. Ісус Христос, будучы безгрэшным, прыйшоў, каб прыняць ад Іоанна хрышчэнне, як і ўсе іншыя людзі. Іоанн спачатку не адважваўся хрысціць Хрыста, але затым падпарадкаваўся закліку Збавіцелем. Як толькі Христос сышоў у воды Іардана, адкрыліся нябёсы, і Іоанн убачыў Духа Божага, які ў выглядзе голуба спускаўся на Хрыста, а з неба пачуў голас Бога Айца: «Гэта сын мой узлюблены, якога я упадабаў». Свята, якое мы адзначаем сёння, мае дзве назвы – хрышчэнне і богаяўленне. Бо пры хрышчэнні Спасителя адзіны, усемагутны Бог, Творца неба і зямлі, упершыню явіў сябе людзям у трох іпастасях. Бог Айцец голасам сваім, Бог Сын хрышчэннем у Іардане і Дух Святы сыходжаннем у выглядзе голуба. Таму ў хрышчэнскім богаслужэнні царква кажа нам пра тое, што ў гэты дзень адкрылася пакланенне Троіцы.
явився і сідні Зараз ми чуємо, як усі співають кандак свята. Это другое, такое короткое песнопение, якое дополняет тропар. Свет неприступный, величай. У Иордан погружалися і грешники, і Христос. Але для перших это было хрещеннем покаяння. І прабачэнне символічна выяўлялася ў абмыванні, змыванні грахоў водамі ракі, такой значнай у жыцці яўрэйскага народа. Людзі схадзілі ў Іордан, каб абмыць свае грахі, а Христос увайшоў у Іордан, каб прыняць на сябе ўсе наступствы грахоў чалавека, разам з пакутай і болем аж да смерці на крыжы. Але ў канчатковым выніку, каб перамагчы грэх і смерць. Сваім сашэсцем у Іордан Христос асвяціў воднае рэчыва. Асвячэнне, благадатнае пераўтварэнне вады, асновы жыцця на нашай планеце, стала залогам і пачаткам будучага абнаўлення ўсяго стварэння і, галоўнае, чалавека, яго новага нараджэння ў духу з зямнога матэрыяльнага жыцця ў жыццё вечнае. Гэта залог жыцця вечнага чалавек і прымае у таінстве хрышчэння як дар, які закліканы раскрыць у сабе. Благодати человеколюбием, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! У знак асаблівага шанавання богаяўленскай вады, як каштоўнай вялікай святыні, у хрышчэнскі сачэўнік усталяваны строгі пост. Калі або зусім не належыць піць і есці, альбо дапускаецца прыняцце малой колькасці ежы. Аднак, у якасці выключэння, з належнай глыбокай павагай і крыжовым знаменнем і малітвай можна піць і ўжываць святую ваду. Заключным малітваслоўем бажэственнай літургіі, як і любога іншага набажэнства, з'яўляецца адпуст, які толькі што быў здзейснены мітрапалітам Веніямінам. Падчас адпусту свяшчэннік заклікае Господа, Божую Маці і святых, чыя памяць здзяйсняецца ў гэты дзень. Сённяшні дзень памінаецца свяцитель Васілій Вялікі, які быў аўтарам сённяшняй літургіі. С моментов таинственных, непонятных возникают вопросы, на которые порой и сложно сразу ответить. Сегодня перед освящением воды мы читали послание Коринфянам, в котором говорится о том, что предки, предыдущие поколения верующих людей, богоизбранного народа, они принимали крещение от Моисея. Крещение морем и облаком. Когда они проходили через Черное море, как по суше, особое такое действие божественной силы. И это было прообразом крещения, которое будет установлено в Церкви Христовой, посредством которого люди входят в Церковь, становятся чадами Божьими по благодати. И далее апостол пишет, и все они пили одного источника, и этим источником был Христос. Причем апостол говорит, пили они от камня веры, камень жебе, Христос. Совсем получается непонятно, как можно от камня пить.
Но здесь речь идет о вещах духовных, которые невозможно понять просто по-человечески рассуждая. Господь нам, как говорит Святое Писание, Новый Завет, как Он сам свидетельствует, Он дает людям настоящее питье. Он дает людям и хлеб жизни. При этом Он именуется камнем. Сам говорит о себе: камень, егоша не брегоша зиждущий, сей быть во главу угла. И это пророческие слова, которые относятся ко Христу. Итак, сегодняшний праздник раскрывает нам, что дает Христос через установление таинства крещения. Дает нам возможность пить от воды живой. Не только воду, которую мы сегодня освящаем, которая исполнена благодати Святого Духа, которая освящается в силу того, что Христос вошел и своим естеством осветил водное естество, там, где до этого гнездились падшие духи, те, которые совратили с правильного пути Адама и Еву, первых людей, те, которые позавидовали самому Богу и за это были низвергнуты на землю. Поскольку первые люди допустили неправильные мысли в душе своей, приняли их и последовали им, захотели вкусить от запретного плода и самим разуметь добро и зло, и при этом уподобиться Богу, они лишились возможности общаться с Богом, были изгнаны из рая. И небо было сотворено для них. Они не имели возможности общаться уже с Богом, как прежде, находились на земле в этой юдоле плача, скорби, переживая многие трудности и лишения. И вот во время таинства, во время крещения Господня, как свидетельствуют евангелисты, разверзлись небеса, ранее сотворенные, и Дух в виде голубей нам спускался на Господа. Тем самым открывалась истина, что открывается божественная любовь, ранее закрытая для человечества. Милость Божия не сходит на людей, и глаз свидетельствует: «Сей Сын мой возлюбленный, о нем же благоволих». Его послал на землю Бог Отец для того, чтобы совершить искупление и спасение человеческого рода. И в силу того, что начинается спасение человеческого рода, освящается водное естество, свидетельствуется о том, что будет установлено таинство, помогающее людям в очищении души своей через таинство покаяния. Об этом говорил святой Предтеча, когда всем приходящим к нему говорил: «Покайтесь, приблизилось Царство Небесное, и сотворите плоды, достойные покаяния». То есть, чтобы наше переживание о грехах, о несовершенствах, об ошибках жизни не заключалось только в том, чтобы мы поскорбели, а все осталось так же. Истина покаяния свидетельствуется не повторением предыдущих грехов и ошибок, и более того, совершением других дел, которые являются противоположными к тем неправильным делам и поступкам, которые делались до того времени. Господь приходит на землю, кроткий и смиренный, родившись в пещере. Выходит на проповедь в 30 лет, принимает крещение от Иоанна, причем сам Иоанн
этот воспитанник пустыни свидетельствует, что недостоин развязать шнурок на обуви Спасителя. А сам Иоанн Предтеча проводил очень аскетичную жизнь. Никто не видел, что он ест. С людьми он особо не общался. Внезапно он приходил, произносил свое слово, призывающее людей к покаянию, к исправлению жизни, и удалялся, и никто не знал, где он живет, как живет. Поэтому и возникло даже мнение, что, может быть, это не человек, это ангел, это призрак какой-то является. И вот этой высокой жизни, духовный человек, он в такое положение ставит себя перед Христом, что он ничего не достоин. Но Господь говорит: оставим, ибо ныне нам надлежит исполнить всякую правду. И святой Предтеча с радостью и с трепетом возлагает руку свою на Господа, совершает крещение Господа, для того, чтобы последующие поколения, последователи Христа не смущались и следовали таким путем, подражая своему Спасителю, принимая святое крещение и становясь чадами Церкви, которую создал Христос. Еще, пользуясь возможностью, хочу обратить ваше внимание, дорогие братья и сестры, на то, что сейчас, когда люди приходят к крещению в зрелом возрасте, или когда хотят крестить своих детей, мы в обязательном порядке предлагаем, чтобы совершались огласительные беседы, во время которых рассказывается, в чем суть нашей веры, для чего нужно крещение, другие таинства. Человек, становясь христианином, какие он получает милости от Господа, как нужно правильно жить, что делать, чего не делать. Конечно, об этих всех тайнах Божьего домостроительства, о нашей вере невозможно рассказать в течение 2 бесед огласительных. В каких-то храмах проводится и больше бесед, но порой люди смущаются, говорят: зачем нам нужно и время на это тратить, и силы, и так далее. Но поверьте, это крайне необходимо, чтобы мы осознанно верили, чтобы мы пользовались теми большими благами, дарами, которые Господь предлагает нам в вере христианской, в вере православной. И поэтому не смущайтесь и другим передавайте, что нужно глубже понимать веру, чтобы правильно веровать и, соответственно, идти путем спасения. Пусть сегодняшний праздник вдохновит нас на все доброе и полезное. Святой водичкой окропляйте свои жилища, пейте натощак и получайте благословение. Пусть вот эта вода, которую сегодня мы освящали, и вы слышали, какие молитвы читались, пусть она будет живительной, скачущей, говорят церковнославянским языком, то есть стремительно несущейся в жизнь вечную, подающая нам такие обильные дарования. И единственное, что нужно принимать ее с верой, с благоговением и с молитвой. И тогда, несомненно, милость Божия будет присутствовать и действовать через святую воду. Причастников поздравляем с принятием святых Христовых тайн. Выслушаем благодарственные молитвы по святому причащению. Слава Тебе, Боже! Слава Тебе, Боже! Слава Тебе, Боже! Благодарю Тебя, Господи Боже мой, яко не отринул меня си грешного, научниками быть и святынь Твоих сподобил еси. Благодарю Тебя, яко меня недостойного причаститеся причистых Твоих и небесных даров сподобил еси. Но, Владыка человека любчина, Господь прийшов у гэты свет, народився ад Девы Марии и хрестился у раце Иордан, от святого Иоанна не просто дзеля выратавання в прынцыпе чалавецтва,
а для асабістага спасення кожнага з нас. Кожнае вялікае царкоўнае свята – гэта яшчэ і важны духоўны урок усім нам. Таму, святкуючы хрышчэнне Гасподняе, будзем нагадваць сабе аб дадзеным намі пры нашым хрышчэнні абяцанні любіць Бога і блізкіх. Дарагія тэлегледачы, сардэчна дзякуем вам за вашу увагу. Няхай радасць, аб'яўленым у свеце Збавіцелі, заўсёды знаходзіцца ў вашых сэрцах, дапамагаючы пераадольваць любыя жыццёвыя цяжкасці. Беларуская праваслаўная царква дзякуе Белтэлерадыёкампаніі і каналу «Беларусь-3» за магчымасць падзяліцца радасцю светлага дня хрышчэння Гасподняга з нашымі тэлегледачамі. Чистую совестью даже до последнего моего издыхания, достойно причащайтесь святынь Твоих во оставлении грехов и в жизнь вечную, ибо и всех лет животных источник святыни, подачи благих Тебе славу ссылаем, Отца, Отцем и Святым Духом, ныне и присно.